Фотограф, аматар Варвара Высоцкая падрыхтавала да выставы 20 дэталёвых фатаграфій археалагічных знаходак. Гэта і шматлікія арнаменты на кераміцы, гравіроўка на нажы з ікла, краі крэмневых сякер і наканечнікаў, а таксама надрэзы на розе. Гэта не проста фотаздымкі прадметаў, а дэталёвыя фотаздымкі нейкіх асобных частак артэфактаў. Гэтыя моманты, яны як бы часцей за ўсё, калі наведвальнікі прыходзяць у музей, яны ходзяць самі без экскурсоводаў і не звяртаюць увагу на гэтыя маленькія дробязі ў прадметах. Такі праект накіраваны паказаць прыгажосць дробных элементаў, што знаходзяцца на саміх артэфактах. Дарэчы, у выставачнай зале прадстаўлена серыя фотаздымкаў фрагмента верхняй часткі гаршка, што знайшлі ў Люблінскім раёне Мінскай вобласці падчас раскопа. Такому гаршку больш за 5000 гадоў. Падавалася, што па бытавых мэтах не патрэбны прыгожыя нейкія сасуды, каб з іх піць і каб з іх есці ці пераносіць нейкую ежу. Аднак у тыя часы, 5000 год таму, людзі настолькі хацелі жыць у прыгожым сусвеце, што яны аздоблівалі сваю кераміку вельмі шыкоўна. Цэнтральнае месца на экспазіцыі адведзена археалагічным калекцыям. Яны былі знойдзены падчас раскопак, а кіраваў экспедыцыяй гісторык Мікалай Крывальцэвіч. Амаль усе артэфакты, што прадстаўлены ў зале музея, старэйшыя за 4000 гадоў. Гэты праект прысвечаны папулярызацыі археалагічнай навукі сярод шырокага кола насельніцтва. Зараз менавіта тое, што мы з вами бачым за маёй спіной, гэта маленькі кавалак фотаздымкаў, якія мы адзнялі на працягу года, які прысвечаны археалагічным артэфактам перыяду неаліту бронзавага веку. Такая фотавыстава частка музейнага праекта «У мінулага ёсць будучыня. Дыялог культуры і навукі». Наведаць ее можна до конца месяца.